Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма сённяшняй размовы – характарыстыка. Хто, калі-небудзь, каму-небудзь пісаў характарыстыку? Я, напрыклад, шмат разоў. Але такіх людзей нямнога. Тады іншае пытанне. Хто, калі-небудзь, каму-небудзь даваў характарыстыку? З гэтым прасцей. Гэта ў нас вельмі хутка. Мы бачым і ведаем недахопы іншых, але галоўнае пытанне, як мы з вамі выглядаем не на фоне іншых, а ў вачах Бога. Кожны чалавек – унікальная гісторыя. Нараджэння, выхавання, адукацыі, месца ў грамадстве і царкве. Пра гэта сведчаць фотоальбомы, кнігі, архівы, музеі. Наша з вамі імя не абезасоблены нумар у спісе. Так нацысты расчалавечвалі сваіх палонных, а таблічка за сталом Господа. Запіс у кнізе жыцця. Кожны чалавек стаў уяўляць каштоўнасць толькі пасля таго, як за яго памёр Христос. Іншымі словамі, важныя не тытулы, не дасягненні, не таленты, а жывыя адносіны з жывым Богам. Між тым кожны чалавек адзінка Божых спраў і дабраславенняў. Адкрыеш радавод Хрыста і разумееш, што там няма выпадковых імёнаў. У спісах любой царквы толькі важныя для дакладнай абшчыны прозвішчы. Радавод любой сям'і, дамавая кніга ці даведка з ЖЭСу сведчанне важнасці кожнага чалавека. Мне вельмі падабаецца пасланне да рымлянаў, 16 раздзел. Там спісы розных хрысціянаў. Гэты раздзел памяці пра невядомых нам супрацоўнікаў. Яны зрабілі свой унёсак у будаўніцтва царквы і пашырэнне межаў Царства Нябеснага. Вакол нас і сёння людзі, праз якіх дзейнічаў і дзейнічае Дух Святы. Адзін з супрацоўнікаў Трансусветнага радыё часта паўтараў словы «Кадры на месцах вырашаюць усё». І я вельмі часта дзякую Богу за нашу каманду і каманды ў Расіі і Украіне. Побач са мной любячыя Бога людзей служыцелі. Кожнаму з іх можна даць характарыстыку. Павел згадвае ў лісце да каласянаў розных людзей. Ён ведае іх імёны, ён кажа пра іх штосьці добрае, ён дзякуе іх публічна. Колькі на шляху служэння Паўла было людзей-хрысціянаў з розных пластоў грамадства. Сёння мы прыгадаем імёны Ціхік і Анісім. Давайте прачытаем з паслання да каласянаў 4 раздзел, 7-9 вершы. «Пра мяне ўсё паведаміць вам Тыхік, улюбёны брат і верны служыцель, і таварыш у Господзе, якога я паслаў да вас дзеля таго, каб мне даведацца, што ў вас, і ён пацешыў сэрцы вашыя, разам з Анісімам, верным і улюбёным братам, які з вашых. Яны паведамяць вам усё, што тут робіцца». Павел дае характарыстыку Ціхіку. Улюбёны брат, верны служыцель і таварыш у Господзе. Яго місія – суцяшэння. Немало людзей хацелі б пад сваёй рэкамендацыяй бачыць подпіс самого апостола Паўла. Ён апісвае свайго сябра простымі, але важнымі словамі. Што яшчэ мы ведаем пра яго? Асіец і ефесянін. Ён суправаджаў Паўла з захвяраваннямі ў Іерусалім як дэлегат ад сваёй царквы. Ён прадстаўляў Паўла не толькі перад каласянамі, але і ефесянамі. У пасланні да Ціта мы чытаем, што Павел разглядаў кандыдатуру Ціхіка, каб замяніць Ціта на Крыце. Даследчыкі паслання да ефесянаў, якія ставяць пад сумнеў аўтарства Паўла, прыпісваюць яго напісанне Ціхіку.
Калі паспрабаваць даць характарыстыку гэтаму чалавеку, то я б выкарыстоўваў адно слова – надзейны. Другое імя – Анісім. Верны і улюбёны брат, як піша апостол. Анісім не заўсёды быў такім. Гісторыкі называюць яго збеглым рабом уплывовага хрысціяніна з Калосаў на імя Філімон. Можна прыгадаць гэта кароткае пасланне да гэтага чалавека. Анісім не толькі ўцёк, але і выкраў нейкую суму грошай. Нам невядомыя дэталі, але Анісім сустрэўся з Паўлам у Рыме ці Эфесе і паверыў. Павел пісаў Філімону пра Анісіма. Ён быў некалі некарысны для цябе, а цяпер патрэбны табе і мне. Відавочна, што Христос некарысных людзей ператварае ў карысных. Дарэчы, менавіта так і перакладаецца імя Анісім – карысны. Пасланне да каласянаў не было напісана проста так. Была праблема – настаўнікі юдэі. У вернікаў была небяспека захапіцца не тым вучэннем. Прыводзячы ў прыклад Ціхіка і Анісіма, Павел быццам пытае, што вы паглядаеце за плод? Паглядзіце на тых, хто сярод вас, і паслухайце іх. Гэта надзейныя і карысныя людзі. Яны паведамяць вам усё, што тут робіцца. Павел просіць царкву даць час яго супрацоўнікам для сведчання. Сучаснай мовай кажучы, запрасіце іх да вольнага мікрафона. І ён ведае, што яны суцешаць сэрцы каласянаў і распавядуць жывыя гісторыі пра тое, як дзейнічае Бог. Калі ў нашых цэрквах з'яўляюцца людзі з місіянерскіх палёў, гэта выклікае падзяку Богу і вельмі натхняе. Мы пазнаём навіны, чуем, як падарожнічае па свеце ісціна. Мы сутыкаемся з рознымі формамі служэння і правяраем свае адносіны з Богам і людзьмі. Не так даўно мяне з жонкай запрасілі на адну сямейную сустрэчу. Там мы казалі пра вертыкаль – нашы ўзаемаадносіны з Богам, і гарызанталь – нашы адносіны з людзьмі. Нават вялікія мэты могуць мець розныя формы. Разам з тым менавіта Бог – крыніца натхнення і самых лепшых ідэй. Прыгадваю, як у аднаго пастара пачаліся праблемы ў царкве. Я прыехаў папіць да яго гарбаткі. Ён распавёў пра свае беды, стаміўся, нічога не атрымліваецца, людзі не прыходзяць, каманда не падтрымлівае. На пытанне, а што адбываецца ў вас, я распавёў пра царкву, пра падзеі, пра шматлікія гарадскія праекты, пра усталяванне памятнага знаку Брэсцкай Бібліі, пра прыезд Ніка Вуйчыча, пра міжнародны круглы стол, пра спектакль «Біблія князя Радзівіла», пра выставу «Брэст-горад Бібліі», пра прыезд Джоша Макдаула, пра выпуск энцыклапедыі «Брэст-1000». Распавёў, як Бог даваў ідэі і адкрываў дзверы. Я быў здзіўлены, але гэты чалавек вельмі падбадзёрыўся. Я думаю, апостолу Паўлу і яго супрацоўнікам было што распавесці і пра турму, і пра пропаведзь эліце, юдэям, простым людзям, пра прыклады Божай ласкі ў шматлікіх місіянерскіх паездках. Яго супрацоўнікі не толькі збіралі і перадавалі навіны, але і неслі суцяшэнне. Павел выкарыстоўваў Ціхіка і Анісіма. Бог жадае выкарыстоўваць кожнага з нас. Што можна сказаць пра нашу хрысціянскую характарыстыку? Ці знаходзімся мы ў ліку надзейных і карысных людзей? Веру, што так. Таму прапаную знаходзіць магчымасці, каб любіць Бога і людзей. Я берегу в своей душе, что с небес от Господа сошел. Он
живет в душе моей давно-давно уже, с той поры, как Бог меня нашел. В нем нахожу смысл бытия, с ним сердце сияет Божий свет, и счастья без него мне нет. Он освещает жизнь мою, ведь он добрый друг, помощник мой. Он мой огонек святой. С огоньком в душе не одиноко мне в пути, с ним и безопаснее идти. Он излечит душу и мир Божий подарит, если огонек еще горит. В небытие все отойдет, исчезнет богатство, слава вмиг растает, птицей улетит. Но унаследует со мной тот город желанный и святой. Он огонек живой. Нахожу смысл бытия, с ним сердце сияет Божий свет, и счастья без него мне нет. Он освещает жизнь мою, ведь он добрый друг, помощник мой. Он мой огонек святой. Божий огонек, то пламя истины святой, души одинокие согрей. И тебя, мой друг, согреет лучик тот святой. Только к Богу поспеши скорей. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.